Прывітанне, шаноўныя сябры, вось ужо і нядзеля, 10-я гадзіна ў Беларусі. Традыцыйна ў эфіры «Раніца з Белсатам». З вами ў студыі Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. І, нарэшце, прыйшла весна 1 сакавіка. Лічылі мы дні да пачатку весны, аднак палёгкі з яе прыходам не адбылося. Ад учора пачаліся вайсковыя ўдары па Іране, новая гарачая кропка на глобусе, хаця, падаецца, не новая. Дзе ж мы бачылі? Мабыць, вы спалі і не ведаеце, што адбылося. Учора вечарам Дональд Трамп абвесціў, што аяталы Хаменеі, іранскага аяталы Хаменеі, больш няма. Але ж, зразумела, Дональд Трамп гэта не тая крыніца, якой трэба верыць. І вось сёння, літаральна 3 гадзіны таму, афіцыйныя прадстаўнікі ўраду ці ўлады, іранскай улады абвесцілі з экранаў тэлебачання, што так, насамрэч, больш няма аяталы Хаменеі. Але для гэтай інфармацыі у нас ёсць цэлыя навіны Белсату, якія вось пасля раніцы адразу прыйдуць нашыя калегі і распавядуць усю гэту інфармацыю, усё спраўдзяць, пра ўсе падзеі вам распавядуць. Наше традыцыйнае пытанне на гэтую вясну. Якія вашыя планы на гэтую вясну? Што плануеце? Агарод, падарожжа, падрыхтоўка да экзаменаў, новая праца, новы адпачынак, нараджэнне дзіцяці, вяселле, мабыць. Пазбавіцца ад свайго дыктатара. Не, гэта ўжо іншае. Гэта іншыя планы. Пішыце ў каментарах. У каментарах усё, што для вас бяспечна. Калі ласка, і ў інстаграме, і пад гэтай трансляцыяй на Белсат Лайв пішыце нам паўсюль. Ну, а з навінаў вы ўжо ведаеце, што выйшаў у сацыяльныя сеткі, можна сказаць, вярнуўся ў палітыку былы палітвязень Мікалай Статкевіч, і які тыдзень таму быў выпушчаны з калоніі. Так, нагадаем, Статкевіч непрымірымы апанент сённяшняга беларускага рэжыму. З калоніі яго выпусцілі з сур'ёзнай стратай здароўя. Падрабязнасці ў відэа. Пасля амаль 6 гадоў за кратамі і месяцаў поўнай ізаляцыі ад свету, адзін з самых вядомых палітычных лідараў Беларусі Мікалай Статкевіч нарэшце вярнуўся дадому. Аднак гэтая навіна, якую так чакала грамадства, аказалася з вельмі горкім прысмакам. Статкевіч не проста выйшаў на волю, ён быў літаральна спісаны са шпітальнага ложка пасля цяжкай хваробы. Як паведаміла яго жонка Марына Адамовіч, яшчэ 21 студзеня ў Мікалая здарыўся інсульт, інфаркт галаўнога мозгу. Яго экстрана перавезлі з калоніі ў глыбокім у менскую больніцу, дзе лекарам прыйшлося змагацца за яго жыццё. Стан палітыка застаецца складаным, у яго відавочныя праблемы з маўленнем, камунікацыя даецца з вялікай цяжкасцю, хоць асноўныя фізічныя функцыі арганізма, дзякуючы прафесіяналізму медыка, удалося аднавіць. Гісторыя хваробы Статкевіча – гэта яшчэ і сведчанне жорсткай турэмнай сістэмы. Стала вядома, што пасля таго, як у верасні мінулага года Мікалай адмовіўся з'язджаць з краіны і застаўся на мяжы, стаўленне да яго ў калоніі стала яшчэ больш суровым. Яму не толькі надзявалі мяшок на галаву падчас перавозак, але і пазбавілі неабходнай медычнай дапамогі. Замест жыццёва важнага прэпарата Ксарэлта, які палітык павінен быў прымаць пастаянна, яму выдавалі звычайны аспірын. Такая замена лекаў магла стаць непасрэднай прычынай інсульту. Само вызваленне Статкевіча выглядала як паспешлівая спроба ўладаў пазбавіцца ад адказнасці за жыццё палітвязня. Марына Адамовіч даведалася, што можа забраць мужа літаральна за 5 хвілін да выхаду. Начальнік турэмнага шпіталя проста прапанаваў ёй напісаць заяву, каб Статкевіч мог працягваць рэабілітацыю ў хатніх умовах. Афіцыйны Менск спрабуе выставіць гэта як акт міласэрнасці, але аналітыкі ўпэўненыя, Лукашенка проста не захацеў мець праблемаў, асабліва цяпер, калі спрабуе аднавіць дыялог з Захадам. Цяпер Статкевіч дома, але яго становішча застаецца падвешаным. Яго вызвалілі без пашпарта, без медычнага эпікрызу і без выразнага разумення яго прававога статусу. Гэта стварае велізарныя перашкоды для нармальнага лячэння. Сям'я не можа звярнуцца ў афіцыйныя рэабілітацыйныя цэнтры або вывесці яго за мяжу. Сёння рэабілітацыя Мікалая – гэта спакой, хатняя ежа і парады лекараў, якія дапамагаюць неафіцыйна. У нас у студыі былы палітвязень і белсатавец Еўген Меркес, а на Zoom-сувязі ўрач, намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета ў сацыяльнай палітыцы Станіслаў Славій. Вітаем. Станіслаў, вітаем. Еўген, добрый дзень, добрай раніцы. І спадар Станіслаў, да вас першае пытанне. Глядзіце, Статкевіч застаецца ў Беларусі, гэта аўтаматычна азначае ў небяспецы. Ён не сядзіць ціха.
а выразна вяртаецца ў палітыку. У сваім новым тэлеграм-канале ён днямі апублікаваў вельмі трывожны прагноз, пачатак Трэцяй міровой вайны, уцягнення ў яе Беларусі, гэтак далей. Што для ягонага стану здароўя будзе азначаць новы арышт для чалавека, які прайшоў праз інсульт і яшчэ недакладна ачуняў? Дай Боже, каб яго не было гэтага. Фу-фу-фу. Согласен. Ну, нужно же понимать, арест, мы говорим про какую страну. Если бы это был арест в любой нормальной стране, то в глобальном плане ничего. И если бы мы говорили поговорим про страну, где могут заменить одно лекарство на другое с абсолютно другим механизмом действия, ну, как минимум повторением инсульта. То есть инсульт уже случился, мы не знаем причины, то есть для этого нужна все-таки выписка, потому что инсульт обычно это следствие, а не какой-либо проблемы. Если эти заболевания не контролировать, просто повторится инсульт. А последствия уже в зависимости от того, повезет или не повезет. А вось гэты выраз, яго давялі да інсульта з пункта гледжання ўрача, гэта мае права на жыццё, такі выраз, давесці да інсульта? Ці інсульт гэта нешта іншае? Я перед этим благополучно поконсультироваться с коллегами с учетом того, что инсульт все-таки не мой основной профиль. Замена препарата Ксарелта на аспирин могла не справиться, скажем так, могла убрать защиту от инсульта, и при наличии другого заболевания, то почему назначила Ксарелт, благополучно могло привести. Поэтому да, если ему заменили Ксарелта на аспирин, ну, довести до инсульта юридически вряд ли корректно, но за халатность, как минимум, врачу, тому, кто это сделал, что я не думаю, что это врач, скорее это начальник колонии, у которого есть такое, ну, все, заменяйте. Там разжижает кровь, тут разжижает кровь, какая разница? Ну, за это человек должен понести ответственность, потому что это немножко рукотворно. Евгений, даже немножко. Вы таксама былі ў гомельскім СЗА, ў шклоўскай калоніі па палітычным абвінавачванні. Ну, не ведаеце, можа такая, ці мае рацыю доктар, ці мае рацыю дактары пра тое, што вось замена прэпарата можа давесці чалавека да такога, да чаго давялі Міколу Статкевіча? Я не доктар, напэўна, спецыялісты разбіраюцца лепей, але, канешне, вось атрыманне лекаў наогул не такая простая працэдура ў месцах зняволення. І, адпаведна, ты можаш часам прапусціць там дзень прыёму проста таму, што, ну, няма доктара, напрыклад, альбо там не ўдалося атрымаць пэўную пігулку. І для людзей, у которых ёсць крытычныя захворванні, гэта можа быць сапраўды фатальна. А як з закратамі ўвогуле адбываецца вось гэты працэс, калі ты адчуў сябе дрэнна, нешта баліць? Ты, мабыць, не ведаеш. Вельмі дрэнна. І вось ты сігналізуеш, я не знаю, грукаешся ў дзвер, кажаш, мне дрэнна, што далей адбываецца і як хутка гэта адбываецца? Рэагуюць ці яны ўвогуле? Яны, в прынцыпе, рэагуюць не надта ахвотна. У большасці месцаў гэта часта залежыць ад таго, наколькі крытычная сітуацыя, да, калі ў цябе сапраўды там ужо сэрца будзе адмаўляць, то, ну, канешне, будзе перапалох пэўны. А далей ўсё таксама адрозніваецца ад калоніі да калоніі, ад канкрэтнай змены доктара, але ніхто асабліва не зацікаўлены, штосьці табе там дужа моцна дапамагчы, і гэта часта твой ужо абавязак, як бы падымаць усіх там навышы. То бок хутка не пабягуць. Ну, спасаць. Там плюс да ўсяго яшчэ ёсць унутраныя пратаколы, да, то бок пакуль яны прыбягуць, пакуль там зойдуць, пакуль начальству даложаць, а гэта ў некаторых крытычных сітуацыях тыя самыя каштоўныя хвіліны, которые вырашаюць, будзе чалавек жыць альбо не. Да пана доктара таксама звернемся. Ведаем мы два кейсы, мы ўсе разам ведаем два кейсы, кейс Алеся Пушкіна і кейс Марыі Калеснікавай. Гэта падобныя захворванні, гэта ўсё пра адно і тое ж, але Марыя Калеснікава аперацыю атрымала, а з Алесем Пушкінам мы развіталіся. Але хвароба была адна і тая ж. Мабыць, ёсць ідэі, ці, мабыць, ёсць інфармацыя з калоніяў і з месцаў, дзе яны былі, чаму паспелі дапамагчы, і ці было гэта зроблена спецыяльна, каб адным дапамагчы, а іншым не? Ну, тут можно всегда спросить у Марии Колесниковой, просто если мы говорим про конкретную ситуацию. Статистика вещь довольно скучная, и нужно понимать, какое количество людей, находящихся в колонии, получают прободные язвы,
Различается ли это количество с теми, кто не сидит сейчас в колонии, потому что заболевание хоть и не часто, но все равно встречается. И нужно понимать, что происходило в каждом конкретном случае. Прободная язва коварна тем, что очень сильная боль в первые часы, потом наступает период мнимого благополучия, когда вроде как ничего и не болит. Потом развивается уже полноценный перитонит, и это уже, скажем так, очень сильно упущенное время. Почему Марии Колесниковой успели сделать операцию, Лесю Пушкину нет? Ну, тут можно очень много фантазировать и догадываться про то, что кто-то был не в настроении, просто проигнорировали жалобу. Может быть, какие-то еще другие, но правильно говорят, тот же инсульт, то есть правило золотого часа. То есть очень важно быстрый контакт и быстрое начало лечения. Ситуация прободной язвы – это не мгновенная смерть, то есть инсульт, условно говоря, да, можно не довести до больницы даже в условиях гражданской, скажем так, медицины. В условиях прободной язвы это у человека были боли накануне, были боли в моменте очень сильные, и это просто игнорировалось. Поэтому очень надеюсь, что этот случай будет разобран, и те, кто, по сути, лишил помощи, за это понесут ответственность. Отдельная проблема стоит то, что, в принципе, человек, у которого сорвалась язва, который чаще всего имеет какие-то проявления, дойти до прободной, ну, то значит, что, скорее всего, определенное количество месяцев назад просто проигнорировали жалобы, что у человека болит живот. Ну, болит и болит, подумаешь. Не умираешь же. Евген, а вось ситуацыя з Пушкіным, тое, што забілі чалавека, вось мы так это называем. За шуркам. Як гэта выглядала, успрымалася за кратамі? Я не пра тое, што як адчуваецца свая небяспека, а пра тое, якія высновы рабілі палітвязні і іншыя вязні па гэтых кейсах, ці пра гэта было вядома? Ну як, перастрахоўваліся просто, ты просто разумееш, што вельмі часта твоё здароўе ў тваіх уласных руках, і чым больш актыўны ты будзеш у выпадку нейкай небяспекі, пагрозы, крытычнай сітуацыі, тым больше шансы ў цябе і выжыць, і здароўе сваё захаваць. І гэтыя кейсы, канешне, абмяркоўваліся негалосна, бо гэта была пэўная забарона. Зразумела, што калі вы будзеце занадта часта абмяркоўваць, што здарылася за шуркам, то рабяты, которым трэба, яны распавядуць наверх пра тое, што адбываецца ў атрадзе. Ну, на прыкладзе Шурка, наколькі я памятаю, ён жа быў якраз такі ў ШИЗА, калі ўсё гэта здарылася. Я таксама бываў у ШИЗА ў шклоўскай калоніі і магу зразумець, як адбывалася ўзаемадзеянне. Напрыклад, чалавеку становіцца кепска ўнутры камеры. Пакуль прадольны вартавы заўважыць эту сітуацыю, ён не мае права адчыняць дзверы самастойна без прысутнасці начальства, умоўна кажучы. Пакуль ён там патэлефануе начальніку, пакуль начальнік дойдзе, пакуль яны разам прымуць рашэнне адкрыць дзверы, зойдуць, убачыць карціну. Ага, трэба выклікаць дактароў, патэлефануюць дактарам. Пакуль доктаркі там апрануцца, пройдуць эти 100-150 метраў, не надта ахвотна, у суправаджэнні таксама патрэбны супрацоўнік. Это все вось тыя самыя лішнія хвіліны. Яны прыйдуць, прымуць рашэнне, напрыклад, што трэба ўсё ж такі хуткую выклікаць. Мы самі ўжо гэту сітуацыю не вывозім, трэба, каб хуткая меддапамога прыехала. Пакуль хуткая меддапамога прыедзе, пакуль яна праедзе КПП, пакуль яе запусцяць, прапусцяць, а гэта хвіліны, калі вырашаецца лёс чалавека. Слухайце, Яўген, Станіслаў, я нават не ведаю, да каго будзе гэтае пытанне. А ці увогуле, жудаснае слово, лайфхак, так? А ці ўвогуле магчыма дбаць пра свае здароўе за кратамі? Што трэба рабіць дзеля гэтага? Як гэта жыццяўляць? Вось я ведаю, што ніхто мне, напрыклад, не дапаможа. Як існаваць у гэтай сітуацыі? Як жыць? Ну, вось вы былі за кратамі, Яўген. Давайте перш за ўсё пра вас, потым папрошу Станіслава адказаць на гэтае пытанне. Ну, напэўна, першая парада была б разумець, што твоё здароўе ў тваіх руках, за цябе ніхто думаць не будзе. Другое, там не саромецца і ў выпадку нейкіх сітуацый адразу падымаць. Чым больш шума будзе, бо у нас краіна, што называецца, рэзананснага права, тое ж самае і ўнутры калоніі, ўнутры СІЗА адбываецца. Трэцяе, думаць адразу наперад, то бок пралічваць, таму што на шмат якія працэсы трэба вельмі шмат часу. Табе трэба новыя пігулкі атрымаць, табе трэба загадзя ўжо пачаць пісаць нейкія заявы, каб іх атрымаць, бо, можа быць, не адразу адкажуць, а ты ў выніку потым згубіш гэты там тыдзень прыёма лекаў. І, адпаведна, апошняя парада будзе досыць самае галоўнае разумець, што прям займацца здароўем досыць цяжка у любых месцах зняволення. Гэта хутчэй пытанне таго, каб мінімізаваць страты здароўя.
Ось, Але- зрозуміло. Станіслав, якія ваші, мабуть, лайфхаки, мабуть, не конкретно ў дачыненні да кратаў, але ў крытычным... Яшчэ дадам, што ёсць яшчэ, вось вы вывучаеце сітуацыю з тым, якія парушэнні ёсць за кратамі, у калоніях, якія робяць лекары, і ці можна даць такую параду чалавеку, палітвязню ці вязню, каб ён быў больш актыўны, ці наадварот, вось кажуць, вядзі сябе добра, ціха сядзі, лепш, там, твае добрыя паводзіны ўплываюць на тое, як цябе будуць лекаваць і як цябе будуць ратаваць. Ці ёсць такія нейкія назіранні? Ну, такой статистики, к сожалению, нет. В плане, в принципе, полностью согласен, что чуть думать наперед, некорректное слово, есть такой термин агравация, то есть когда ты усиливаешь жалобы, рассказываешь, что все гораздо хуже, чем есть, это, наверное, действительно может сработать. Проблема действительно в том, что сохранить здоровье невозможно. Здоровье, в принципе, зависит от многих вещей. Как минимум от питания, нормального сна, от нормального отдыха. Это базовая основа. Лишение сна в местах заключения – это уже, к сожалению, практика. Лишь питание можно поставить просто, какие выходят политвязни, какими повыходили внешне. То есть сохранить здоровье, попав в белорусскую тюрьму сейчас, практически невозможно. Раз минимизировать вред, ну, к сожалению, у меня нет ответа на этот вопрос. Нет, невозможно. Практыкаванні. И очень сильно влияет лотерея. Так. Яўген, фізічнае практыкаванне рабілі які-небудзь? Што адбываецца? Шмат у якіх выпадках гэта не надта заахвочваецца. Афіцыйна это забаронена рабіць, адпаведна... нават так. Ну да, калі ўнутры камеры ты яшчэ можаш там пэўны час пазаймацца, там адцісканне зрабіць, калі няма нейкага вартавога побач, то ў калоніі ўжо цяжэй. Да, гэта не надта заахвочваецца, каб вы там самі па сабе... Не, ну можна выйсці ў лакальны ўчастак і, напрыклад, там падцягванне зрабіць, але калі вы пачнеце нейкае жалезе цягаць, то это ўжо забаронена. Это трэба рабіць так, каб ніхто асабліва не бачыў. І ці ёсць таксама нейкія назіранні з людзьмі, з якімі вы былі побач і пра вас, ці патрэбна, як вось кажуць у гэтых там старых лагерах там пры Сталіне, захоўваць энергію, ну нібыта, чым менш я рухаюсь, чым менш я там вытрачаю гэту энергію, тым лепей сябе адчуваю, бо мала вельмі ежы. Ці наадварот, вось, ну якая-небудзь актыўнасць, нават калі ў гэтым там у дворыку гэтым ёсць нейкі варыянт рухацца болей, мабыць. Ну, тут ужо пэўную стратэгію выжывання кожны абірае сам, у адпаведнасці са сваімі нейкімі ўпадабаннямі, са сваімі поглядамі. Я ведаў хлапцоў, якія і прытрымліваліся падыхода, што чым менш я буду подвергать себе там любым небяспекам, любым травмам, потому что травмование, например, велизная проблема. Ты можешь выйти там на маленькую пробежку, подвернуть ногу, ну и у тебя потом велизные будут проблемы. И інший бок, это, конечно, уже там, когда ты спробуешь наоборот максимально минимизовать затраты. Станіслав, і апошняе пытанне да вас. Што рабіць чалавеку, які вось выйшаў з-за кратаў? Куды ісці, які чэк-аут адразу рабіць, нават калі ён нічога не адчувае і яму падаецца, што ўсё добра са здароўем, але трэба ўвогуле ісці, і што трэба чэк-аутнуць? Ну, к сожалению, я сильно сомневаюсь, что есть кто-то, кто провел в колонии или в тюрьме больше года, и его ничего не беспокоит. По тем данным, что у нас получается анализировать, к сожалению, чаще всего это зубы, практически 100% тех, кто выходит, имеют проблемы. Это зрение, просев, рассаживается, скажем так, желудочно-кишечный тракт. Поэтому, как минимум, я бы рекомендовал... Ну, понятно, что в Беларуси тихо невозможно. Мы знаем про то, что вышедшие политические заключенные благополучно находятся под контролем, то есть поехать в условный санаторий, просто нормальный отоспад, нормальное питание, значит, восстанавливать физическую активность, потому что это тоже нужно делать довольно грамотно. Это невозможно. Поэтому хотя бы стоматология, хотя бы просто офтальмология, ну, желудочно-кишечный тракт, потому что, к сожалению, питание оставляет желать лучшего, если сказать очень мягко. Зразумела.
Зразумела. Дзякую вялікі, што далучыліся да нас. З намі быў намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету па сацыяльнай палітыцы Станіслав Салавей, медык наш, які заўсёды нас кансультуе. А у студыі былы палітвязень, белсатавец Яўген Меркіс. Женя, дзякуй. Дзякую, што вы з намі. Бачыце. Ну, а мы з вами ідзем да Андрэя Сульжыца. Ён таксама там за чымсьці назіраюць і распавядзе нам. Навіны соцсетак, так. Ось КП доктара Станіслав Салавей яшчэ быў у эфіры, ён абавязкова бы пацвердзіў мои словы, што, нягледзячы на ўсе праблемы і складаныя тэмы, заўсёды трэба знайсці месца, каб расслабіцца, адпачыць, на больш лёгкія нейкія тэмкі пагаварыць. Ну так, Вы пасмяяцца, мяне мабыць. чуеце, напэўна, падтрымліваеце. Лайкам. Станіслав падтрымлівае Андрюшу Сульжыца лайкам. Андрэй Сульжыц наш, як тебе назваць, дыямантавед, Дыямантавед? Ну так. Дыямантавед. Добра, давайте, пачынай. пакуль не пачалося канфлікту, распавяду вам некаторыя рэчы, пра якія гавора увесь час беларускай сегмент інтэрнэту. Пачнем з таго, што нарэшце і віншую вас і гледачоў з тым, што пачалася вясна, і неўзабаве нас чакае галоўнае свята вясны. Іранская весна. Дарэчы, падпішыце так вот тут. Беларусь таксама рыхтуецца да вось гэтага тюльпанавага святу, да гэтага тюльпанавага дэсанту, да жаночага свята нашага 8 сакавіка. 8 сакавіка. Ваша є. Так. Любі мае Так, свята. так. І, Добра, значыць, кветкавыя стратэгіі, гэтыя бізнесмены, гэтыя акулы бізнесу ўжо рыхтуюцца ваўсю да гэтага свята. І ў гарадах ужо вызначылі шмат пунктаў продажу гэтых кветак. А вось у адным з гарадоў, у Маладэчна, на Меншчыне, такі ўвогуле пайшлі далей, і ўжо цяпер людзі самі забіваюць месцы для таго, каб прыйсці і на выгадным месцы прадаваць тюльпаны. Давайте паглядзім на гэтых вот бізнесменаў і павучымся ў іх трошки. Молодечно, 26 февраля, и уже начали занимать места для продажи тюльпанов. Это возле собора на Скорины, и до 8 марта осталось 10 дней. Ну, вось так вот за 10 дзён уже люди... А вы памятаеце, як калі прыбіралі снег, людзі ставілі табурэткі? Парковкі, так. Гэта ж все. Галоўнае, пасля чарга павінна быць, я за вами займаў вось гэтае ўсё. Не, ну добра, трэба падрыхтавацца. Рыхтуй, як там, сані летам. Не летом, а место для тюльпанаў у лютым за 10 дзён до 8 сакавіка. І едем далей. Значит, у Советском Союзе, мне так распавядалі, Денис мог пацвердзіць. Я чакаў гэта его жарт. Была мода у раннім Советском Союзе на незвычайныя імёны. Былі Алімпіяда, 1 мая, напэўна, розна. Октябрина. Октябрина красиво. Октябрина не пригожа, а красиво. Октябрина. Владлена, Владимир Ленин. І доўга мы можам працягваць. Цяпер таксама шмат, вот сярод, напрыклад, маіх знаёмых, ва ўсіх нейкія серыяльныя імёны бразільскія, не шмат хто, або нейкія старасветскія. Шмат хто называе не... Эстер. Зараз мала. Вітя, Андрей, Саша, Никита. Дзяніс. Дзяніса ўвогуле не існуе больш. Можа быць, Дэніс яшчэ ў нейкай такой варыяцыі. Але, ну добра. Значит, так вот бацька аднаго з хлопчыкаў у Брэсце, да прыкладу, цяпер шукае ў сеціве цёзку для свайго сына. А яго сына завуць цяперака, ну як на сённяшні час, даволі, ну дзіўнавата. Давайте дапаможам яму знайсці цёзку свайго сына. Як яго завуць, даведаемся з відэа. Увага на экран. Привет, Республики Беларусь. Сейчас обращаемся ко всем, у кого есть знакомые Поликарпы. На десятилетие, на юбилей сына пришла такая мысль, что Поликарп такой один-единственный в Беларуси. Но, во всяком случае, в Бресте вот мы находимся, живем, не видим, не слышим и так далее. Но... Поликарп, мультикарп, мегакарп, метакарп. Катя мяне называе у ранку. Напрыклад, ці калі я у чымсьці такім выходжу, Афанасий. Ну, калі у тебя такая фрызура, такая, волосы такие, вось такие, таким, ну, ліхтариком. А про Поликарпа, я памятаю, быў такі фільм у савецкія часы, і там быў Поликарп Поликарпович. То бок яго бацьку назвалі Поликарп, і бацька Поликарп назваў свайго сына Поликарп.
Трымайся, Палікарп. Так, Што яшчэ? дякую, Денис. Ну, гэта грэцкае імя. Цяпер фундаментальна ідзем в мета-узровень. Ведалі, адкуль узялася ўвогуле легенда такая, ці думка о тым, што беларусы вельмі любяць бульбу. Мы любім бульбу, дранікі, у нас ёсць... Што было, то і любім. Што было, то і любім. Дарэчы, што было, адкуль яно ўзялося? Калі мы будзем шукаць нейкі нулявы кіламетр нашых дранікаў... Бульбяны нулявы кіламетр. Бульбяны нулявы кіламетр, то нам трэба, не паверыце... А чаму не паверыце? Паверыце, у Бярозаўскі раён. Паміж вёскамі Пешкі і Чэрнікава адкрываем свае мапкі і глядзім. Пад старой ліпай прытаіўся суровы валун з шыльдачкай. Вось тут, бачыце, садзяць бульбашку, а побач з ім і стаіць памятны знак з вялікім камнем з бульбай. Гэта помнік бульбе. Тут, у гэтым месцы, вось на гэтым поле, вы бачыце яго зараз на сваіх экранах, у 1830 годзе памешчык Ігнат Шэмет зладзіў сапраўдную аграрную рэвалюцыю. Тут пасадзілі першае бульбяное поле ў гісторыі Беларусі. О, слухайце, гэта цікава. 195 гадоў. 195 гадоў. Перу цяжка было. І Беларусь. Беларусь і Перу. Бульбяныя, галоўныя бульбяныя пюрэ. Адкуль назва пюрэ? З Перу. Дзякуй, Андруша, што ўсё гэта нам расказаў. Нагадваем. Так, пытанне. Як вы збіраецеся распарадзіцца гэтай вясной? Што плануеце паспець зрабіць, дасягнуць, скончыць або пачаць? Пішыце ў каментарах пад нашай трансляцыяй. Якія вашыя планы на гэтую вясну? Ось, карацей. А я прачытаю. Так, якія ваши аргументы, як кажуць. Ну, а мы ідзем далей і хацім распавесці вам пра дату, якая таксама тычыцца нас, кожнага з нас. Гэта, ну што? Да. Ну, уже прайшло вось... Гэта зацікаўленасць была ў маім голасе. Дзякуй. На тыдні ўвесь свет узгадваў пачатак паўнамаштабнага нападу Расіі на Ўкраіну. Нас гэта тычыцца таксама, кожнага беларуса. Пайшоў 5-й год вайны пры нашых межах. І гэтую... Больш не міратворцы. У берасці напярэдадні 4-й гадавіны паўнамаштабнага ўварвання Расіі ў Украіну паказалі партрэты ўдзельнікаў гэтак званай СВА. Выстава Ірыны Харкаўскай «Франтавікі. Взгляд» адкрылася ў будынку расійскага дому, берасцейскага філіалу арганізацыі, што папулярызуе расійскую культуру ў замежжы. Арганізатары называюць намаляваных вайскоўцаў героямі, падкрэсліваюць, цытата, «жывыя эмоцыі і сілу вачэй». Гучыць як аксёмаран, бо, як адзначаюць куратары, частка з байцоў, якіх размешчаныя на партрэтах, ужо загінулі. На адкрыцці прысутнічалі прадстаўнікі Генеральнага консульства Расіі і мясцовага аддзялення рассупрацоўніцтва. У культурніцкай частцы праграмы выступ скрыпічнага ансамбля, удзельнікаў праекту «Фактор Бай» і прарасійскага аб'яднання «Арыён». Наведнікам таксама прапановвалі склеіць палатно са стужак у колерах расійскага трыкалору. Нашыя калегі сайту Белсату звярнуліся ў расійскі дом у Берасці з просьбай пракаментаваць адыёзную імпрэзу. Аднак прадстаўнікі установы размаўлялі неахвотна. Берасці не першы беларускі горад, які выставіў у сябе партрэты ўдзельніку СВА. 22 студзеня выстава адкрылася ў Гомлі, куды яе прывёз Бранскі дзяржаўны краязнаўчы музей. Аднак ужо ў сярэдзіне лютага экспазіцыю прыбралі, а расійскі дом у Гомлі заявіў пра неканструктыўнае дачыненне з боку некаторых арганізацыяў. Каму канкрэтна не спадабалася выстава, прысвечаная гэтак званым героям СВА, невядома. Пры гэтым, нягледзячы на крытыку бранскай выставы, у Гомлі не спыняецца прарасійская прапаганда. У будынку расійскага дому сістэматычна адбываюцца лекцыі і паседжанні гістарычнага клубу, прысвечаныя, цытата, місіі СВА. Як яшчэ яны гэта назавуць, я не ведаю. Гераізацыя акупантаў, місія СВА і всялякая астатняя. Але мы ўсё гэта заскрыншотім, запішам і... Усё, дзякуючы інтэрнэту, ўсё застаецца. У нас у студыі Вадзім Кабанчук. Каліновец, беларускі добраахвотнік, які ўдзельнічае ў абароне Украіны яшчэ з 2014 года, цяпер прадстаўнік АПК па нацыянальнай абароне. Вітаю. Вадзім, дзякуй вялікі, што пагадзіліся да нас прыйсці. Першае, мы паклікалі вас, каб абясшкодзіць галоўныя тэзісы, наратывы вось беларускай прапаганды, што там адбываецца ва ўкраіне. І адразу пытанне датычнае таго, што адбываецца зараз у свеце. Чыталі пра Іран? Ведаеце пра Іран? Безумоўна. Хаменеі больш няма. Глядзіце. Асад, Мадура, Хаменеі. Хто наступны?
Ну, беларусы ведаюць, хто наступны, і мы давно ўжо гэта... Чакаюць, не ведаюць, чакаюць. Чакаюць, так, мы загадалі гэта жаданне, і яно набліжаецца пакрысе. Ага. Ну, падаецца, у беларусаў некалькі Калі варыянтаў. з палітычнай мапы свету знікае чарговы дыктатар, нехта ў Менску працірае халодны пот. Так, добра. А ці гэта можа ўплываць на нейкія вось зараз тое, што будуць казаць у прапагандзе, тое, што будзе казаць Лукашенко, Пуцін, яшчэ таксама вялікі сябра ўсіх дыктатараў. І ці можа гэта неяк змяняцца і таксама адбівацца на сітуацыі вайны ва ўкраіне, бо калі адзін дыктатар пачынае памірае, іншыя хвалююцца і пачынаюць лупіць гэтымі снарадамі па краіне. Ну, мы ведаем тут прамую сувязь іранскага режиму ў Москве і ў Менску, тому што мы ведаем, сколькі шкоды і ахвяраў прынеслі тыя самыя іранскія шахеды, мадэрнізацыя якіх зараз бомбіць украінскія места. І, безумоўна, будзе і негатыўны і пазітыўны адбітак у вайне в Украіне, тому што калі вайна зацягнецца на Бліжнім Усходзе, частка сродкаў ПВА, напрыклад, артылерыйскіх снарядаў, она хутчэй за ўсё пойдзе туды. А мы ведаем, што Украіна, напрыклад, спыняе балістычныя атакі толькі з дапамогай заходняй зброі, тому што, ну, на жаль, няма ўласных сродкаў, каб перахопліваць балістыку. Ось. Ну, пазіцыў, безумоўна, тое, што гэта разбіваецца інтэрнацыянал дыктатараў, і у цэлым іх пазіцыі ў свеце слабеюць. Фламінга гэта казкі? Ці насамрэч існуюць? Фламінга ўжо пачалі сваю працу і б'юць на адлегласць болей за 1000 кіламетраў. На падходзе ўжо украінская балістыка. А я, ведаючы тое, што сродкі супрацьпавітрывай абароны Расійскай Федэрацыі базуюцца на былых савецкіх наработках, у іх няма амаль шансаў па перахопу балістычных ракет. Тое, што яны робяць зараз з украінскімі гарадамі, хутка пачне адбывацца в самой Расіі. І Пуціну будзе ўсё складаней тлумачыць дарагім масквічам, што СВО пашло не па плану, калі пачнуцца ўдары менавіта па самой Маскве. Давайте яшчэ караценька тады пра тое, што ва ўкраіне адбываецца, якая сітуацыя на фронтах, бо, ну, зразумела, што ОНТ, ОРТ, БТ і усялякія калегі. Украіна прайграе ўсё роўна, нічога не зробіш. У некаторых ужо прайграла, у іх свая рэальнасць, таму вось што сапраўды адбываецца, бо мы таксама ж разумеем, што ну, зіма такі час для ваенных дзеянняў не вельмі спрыяючы. В стратэгічным сэнсе Украіна ўжо выйграла, таму што ідзе 5-й год вайны. Зараз мы бачым, агрэсар знаходіцца фактычна в тупіке. Яны канвенцыйнымі сродкамі на фронце амаль не могуць рухаць лінію фронта так, як яны хацелі там далей на захад. Ну, тым больш не кажучы ўжо нават пра захоп хоць аднаго абласнога цэнтру. 5-й год вайны, іхныя все прапагандысцкія вот эти гасла, што можам паўтарыць, дзеды ваявалі, оно нічога не працуе. Мы бачым, што украінцы вынаходлівая нацыя, яны знайшлі эфектыўныя сродкі, як іх спыняць на поле бою. В той же час они спрабуюць павялічыць тэрор гарадоў, просто знішчаюць грамадзянскую інфраструктуру. Была вельмі складаная гэта зіма ва ўкраіне з-за самой зімы, з-за марозаў і плюс атак месцаў. Але мы бачым, што контрзахады, якія прадпрыняло украінскае кіраўніцтва, прывяло да змяншэння гэтых атак. І зараз будзе на нашых вачах адбывацца дэградацыя вайскова-прамысловага патэнцыялу самой Расійскай Федэрацыі. Таму што Украіна нарэшце выходзіць на масавае вырабніцтва сваіх ракет, як крылатых, так і балістыкі. Дарэчы, шаноўнае гаспадарства, калі у вас ёсць вось гэтыя пытанні, прайграе Украіна, не прайграе, а вы паглядзіце на мапу. Вось у інтэрнэце ўсё гэта ёсць. 2022 год люты і далей Расія прыйшла, потым у верасні Расія адышла ад Кіева, ад Харкова, ад Запорожжя. І вось далей 2022 год, 23, 24, 25, ўжо 26 год нічога не адбываецца. Лінія сутыкнення, яна не рушыцца ні туды, ні сюды.
Ну, якая ж гэта перамога? Але ёсць змены, якія нас тычацца. Тычацца беларусаў і, ну, як сказаць, добрым бокам падышлі да Беларусі, бо зараз такія вялікія змены у, не пабаюсь сказаць, дыпламатычных адносінах афіцыйнай Украіны і дэмакратычнай Беларусі, то бок Владимир Зеленскі сустрэўся са Светланай Ціханаўскай. Владимир Зеленскі запрасіў Светлану Ціханаўскую, таксама, я так разумею, што і прадстаўніцтва у Кіеў, і гэта адбудзецца, ну, мы спадзяемся, вельмі хутка. Таксама ўжо Украіна плануе назначыць спецпрадстаўніка па Беларусі, таксама па еўрапейскай частцы. Гэта супала ўсё з анонсам Зеленскага вось гэтых радыёустаноў, якія з тэрыторыі Беларусі перадаюць сігнал і па якім ляцяць шахеды, вось нешта такое. І ўпершыню мы вось пачулі ад Зеленскага крытыку Лукашэнкі, персанальныя санкцыі. То бок, Украіна дэмакратычная, якая заўсёды імкнецца да гэтага, развярнулася да Беларусі дэмакратычнай. А ці ёсць унутры Беларусі, унутры Украіны, вось гэтае адчуванне, што, напрыклад, нашым вайсковым, таксама і падроздзелам, як кажуць, даюць нейкія такія установы, што вось будзем працаваць з Беларусю, ці, мабыць, нейкая палёгка ў адносінах да людзей, беларусаў, якія знаходзяцца ў краіне. То бок, як яно адчуваецца ўсё гэта там? Ну, найперш я закрану гэту сеть, з дапамогай якой навадзілі шахеды. Яна знішчана, яна ўжо не функцыянуе. Украінцы не раскрываюць тэхнічныя падрабязнасці, як было зроблена, ці праз кібератаку, хутчэй за ўсё, ці нейкімі іншымі сродкамі, ну, яе ўжо няма. Што тычыцца... Ось тая самая на тэрыторыі Беларусі. Так. Ух ты ж! Што тычыцца украінска-беларускіх адносінаў, ну, я асабіста чакаў такога развароту з 2014 года. І, в прынцыпе, я па ідэйных меркаваннях і прыехаў в Украіну. Я верыў, што рана ці позна гэта будзе. Таму, на маё разуменне, гэта велізарны прарыў. Прэзідэнт Зеленскі сказаў, што яны адрозніваюць рэжым Лукашэнкі і асобна народ. Ёсць разуменне. Ёсць зараз узаемныя, скажем так, узгаднення стратэгій, якія прадстаўлены украінскім бокам і беларускім. Працуюць працоўныя групы, рыхтуецца візіт. Напрыканцы сакавіка будзе бяспекавая канферэнцыя беларуска-украінская ў Кіеве, дзе таксама будуць падняты вельмі важныя тэмы. Я меркую, што проста настаў час, што Украіна звярнула ўвагу на свой паўночны фланг, які ў 22-м годзе быў актыўным фронтам. І рана ці позна Украіне трэба будзе вырашаць пытанне са сваёй бяспекай на поўначы. Ну, а там, зразумела, знаходзіцца таварыш Лукашенка, я так думаю, што ён уже асабіста разумее сваю перспектыву наогул ва ўсёй гэтай авантуры, з якой його вцягнуў Пуцін фактычна, і зараз вельмі складана выйсці. Таму, ну, то, што я бачу па сігналах, якія ідуць, яны рыхтуюць в тым ліку запасны аэрадром. Напрыклад, частку сваіх актываў яны ўжо перевялі в Аман. А можа уступіць Беларусь у вайну? Непасрэдна? Скажем так, Беларусь не може вступити в війну, її втягнуть в війну. Її втягне в війну Російська Федерація. Коли от зараз Путін зараз... Межу перейсти. Глядіться, Путін зараз, в принципі, не розвівся. Да? Він може спинити війну хоч завтра, він може дати загад і все спиниться. Але коли у них буде прийнятий план по наступному етапу ескалації, прогнози такі, що хутчэй за все Білорусь, ці як територія, ці нават праз беларускія силові структури, вона буде втягнута в цю війну. Логіка війни така... Ви маєте на увазі непосередньо армію? Армія білоруська була задзейнічана в операції супроть України в 22-м годі. І в той ці іншій мірі вона завсюди виконувала роль. Ці то відвлікаючих маневрів, ці логістичного забезпечення, ці радіоелектронної боротьби, ці вивідки. І все це працювало в інтересах Російської Федерації. Так, ми бачимо, що зараз у росіян проблеми в тим ліку із живою силою, із технікою. І такої акції, як Білорусь, в яку вони вкладали мільярди, і вони лічать це своєю територією, вони задейничають в наступних вітках ескалації. Мені це відовочно.
А ці зменіць вось гэтая пазіцыя афіцыйнай Украіны і Зеленскага таксама, і офіса Зеленскага, вось гэтае адношанне да беларусаў, ці зменіць яно матывацыю, напрыклад, людзей, якія ўсё яшчэ могуць далучацца там да палка Каліноўскага, ці да добраахвотнікаў, ці да падроздзелаў украінскіх, і таксама якой была ваша матывацыя далучыцца ў 2014 годзе, ну, не ведаю, твоя, Дзяніс, вось паехаць распавесці ад Белсата пра тое, што там адбываецца, вось распавядзіце. Ну, я асабіста спрагназаваў, калі я ехал в 2014 годзе пасля расстрэлу Небеснай сотні, што в рэгіёне будзе вайна. В эту вайну, безумоўна, будзе вцягнута Беларусь як сацеліт Расійскай Федэрацыі. І врэшце-рэшт яны атрымаюць паразу. То, что, в принципе, мы зараз и бачим. Просто, ну, мои прогнозы, они были тады, что почнется в полномасштабках еще в 2014 году. Мы бачим, что это отбылось в 2022. Я верю в то, что и Российская Федерация будет разгромлена физично на территории Украины. Тут питання тільки в часі, питання в коштах этой перемоги. Некоторые прогнозуют, что режим Лукашенко падзе разом за режимом Путина. Я лечу, что режим Лукашенко будет зруйнований одночасово с режимом Путина. Может быть, нават ранее режима Путина. Так, мне падаецца таксама, што по одной карте, по одной дорожной карте пойдуць. Ну, распавядзі ўжо, ты чаго паехаў. Што я распавядзі? Ну, калі ты чуеш з усіх бакоў ад беларускай, ад расійскай прапаганды вось гэтую хлусню ўсю, ты кажаш сам сабе, ты памятаеш, я казаў табе таксама, што не, пачакай, я пойду сам сваімі вачыма ўсё гэта убачу і ўсё гэта распавяду. Цябе распавяду, гледачам распавяду, сябрам сваім распавяду, суседзям, усім, я паспрабую сам распавесці, што там ва ўкраіне адбываецца. Я ўбачыў, распавёў, паўгады працаваў, ну, гэта заўсёды засталося за мной. Дзякую вам, Саша Баразенко. Ніхто з Сашай, з аператарам Сашай Баразенкам, ніхто мяне ўжо не пераканае ў тым, што там Украина напала на Россию, Россия такая бедненькая. Але вось это рашизм, гэта называется рашизм. Сябры, шановныя, ўсё, што адбываецца ва Ўкраіне, гэта рашизм. Вось давайте так, вось там ты сваім БТшным калісьці ртом распавядаў табе, мабыць, вось Дудзінскі кажа, што вайна ва ўкраіне нехта верыў, распавядае і аб'яднаны пераходны кабінет, і офіс Ціханаўскай. Але ёсць людзі, якія на баку Расіі ваююць, якія працуюць наймітамі ў расійскім войскі. І вось, як вы думаеце, якая там матывацыя? І ці змянілася гэтая матывацыя з 22-го года, з 14-го года, і вось, мабыць, зараз, калі сітуацыя мяняецца? Толькі грошы. Вы маеце на увазе беларусаў, якія беларусы, якія наймітамі ў расійскай арміі. На жаль, можна канстатаваць, што іх в разы болей, чым беларусаў, якія змагаюцца на баку Украіны, таму што, ну, просто звычайнаму беларусу дабрацца на тэрыторыю Украіны это вельмі складана. У нас, напрыклад, на пачатку вайны былі тысячи заявак, але большасць гэтых людзей так і не змаглі праехаць ва Украіну па розных прычынах. Там нашмат все прасцей. Частка з іх это людзі индоктринаваны рускім мірам. Частка з іх это просто заробітчане, якія працавалі там дзесьці в Москве ці в Росіі на будоўлях і спакусіліся вот этими байками про лёгкія грошы на вайне. Ну, некоторые из их на полной романтике там. На жаль, мы знаем, что уже белорусских громадян загинуло на баку России больше 300. Это только уже докладно высветленные имена. Мы ведаем. Так, а их хутчэй за все болей, тых, которых мы еще не ведаем. Трапляюцца они перыядычна в полон. Зараз я ведаю, больше 10 белорусов в полоне находятся у украинского боку. Я шчыра скажу, я не вельмі турбуюсь за іх матывацыю, за іх перакананне, я больш турбуюсь за тую частку беларускага грамадства, якая не падтрымлівае вайну і дакладна не на баку дыктатара Лукашэнкі і Пуціна. Прыгожа. Так, і нам трэба зрабіць все магчыма, каб гэты яскравы сігнал палітычны, які дала Украіна, людзьмі всередине Беларуси быў пачуты, і яны зрабілі выснову, што мы не ворагі, мы нармальныя суседзі, і мы будзем і далей нармальнымі суседзямі. Нам проста вырашыць трэба сітуацыю всередине сваёй краіны. Зробім, усё зробім. У нас у студыі быў Вадзім Кабанчук, прадстаўнік АПК ў абароне
і нацыянальнай бяспецы. Дзякуй вялікі, што далучыліся. Ну вось бачыце, гэта вось такое таксама быць беларусам, працягваць быць беларусам, глядзець таксама, што твои суседзі, як яны да сябе звяртаюцца, якія адносіны, ідзе вось гэтая такая оцепель і как пацяпленне, і разумець, што добрыя людзі разам, а мы робім сваё беларускае, выхоўваем па-беларуску, размаўляем па-беларускі і падтрымліваем беларускае. Вось пра гэты рэпартаж. Куды мы трапілі? Дзеці малююць, дарослыя чакаюць, прадаюцца кніжкі, гучыць музыка. Ну, сёння святкуецца тут у моладзевым хабе беларускім дзень роднай мовы. Да, і гэта фестываль прысвечаны самым розным падзеям. У тым ліку я ўдзельнічаю як адзін з аўтараў кніжкі «Патаемная спадчына», прысвечанай выбітным беларускім жанчынам у гісторыі Беларусі. І тут выступаюць артысты, спяваюць, прадстаўляюць іншыя кніжкі. Я думаю, это вельмі добрая ідэя, каб беларускія дзеці, якія жывуць у Польшчы, Варшаве, памяталі пра свае карані, прыходзілі, тусілі разам. Гей, да, грай дуда, рыка дуда. Гей, да, грай дуда, рыка дуда. Гей, да. У Манюшки было 10 затей, понимаете? Но это товарищ Шипацкий вы мусите оценить. У часы Станислава Манюшки лічылася, што гэта неяк навошта. Ёсць песні французскія, ёсць песні рускія, навошта спеваць по-беларуску, навошта спеваць по-польску. Это такая была культура и такое уявление. Але Станислав Манюшка придумал, что можно спевать не только спевать песни на своей мове, и больше за тое, писать на нее целые оперы. У тыя часы не было телевизора, не было интернета, не было ютуба. Вот мы зараз хочем, мы зайшли в ютуб, так? А тады люди хочут и пошли в оперу. Я ўражана, што так шмат людзей. Вось, прыходзіцца перакрыкваць усіх астатніх. А тут... О, давайте я проведу короткую. Котики, это самое распаўсюджанае. Бачите, я уже тут у нас 4-й котик на руце. И не апошні. Опа, супер. Не дай же загинуть мове, на якой размаўлялі твои продки, абарані яе. Ад каго? Зграя палюе, шукая заповедный белорусский скарб. Ну, подкажи, бабуля, где наш скарб народный, який был схованы у ту куферку? Бабуля усміхається одними очима, загадково глядить удалечіню і каже: я з вами в серці. Заспокоиваючи. А з нами на сувязі знову Чому на сувязі? Вітаю! Алло, Андрій, алло. І перша порція ваших адказів на питання дня. Які ваші плани на гэтую весну? Так. Якія у іх планы на гэтую? У іх. Па-першае, адзначыў адзін з каментатараў, што авіяносцы ўжо высунуліся ў напрамку Менскага мора. Раз. Авіяносцы, Менскае море. Жартик. Добре. Добрый жартик, добрый. Туды ж жартик. Прыйшла і адарвала голову там сумасшедшая весна. Добра, зразумела. То бок мы зараз з вами, людзі, якія пра расчалавечванне кажуць у сваіх эфірах, вось как бы рады таму, што занесло... Ой, все ж таки подкресливаю. Иранская весна. Так, и это не мы, а наши комментаторы. Это не мы, это вы. Да, это давайте далей. Просто читаем комментарии. Планы на весну, нарэшце. Знову політика. Спалить пудила. Я уже придумал, что это про политику. Спалить пудила. Я не буду комментовать. Так. Там 2 пудилы еще засталося.
Так, навошта словы нейкага калумніста, который завёў тэлеграм-канал з вядомым імем, прыпісваць Статкевічу. Па маёй інфармацыі, тэлеграм Мікалай Статкевіч належыць Мікалаю Статкевічу. Слово там напісана, належыць непасрэдна яму самому. Але слова калумніст прыгожа. Сам Мікалай Статкевіч абвесціў аб гэтым, што гэта яго тэлеграм-канал. Ніхто не ведае, што будзе ўвесну, толькі ў катоў усё адбудзецца, як звычайна. Так. Ой. Катя. План на весну – трапіць на подлёдную рыбалку ў сакавіку, вярнуцца ў мацоўню і працягнуць ремонт. Руселік. І это не Валера Руселік, это Вожык Патрыёт. Так, про Поликарпа. Поликарп – гэта аб'яднанне монокарпаў. Вось, наши вайбы. Давай. Стэрэакарп. Закончым кепска. Наогул, будаваць планы вельмі дзіўна зараз. Усё, што заўгодна, можа здарыцца. І мы гэта бачым. І мы гэта зараз усё бачым. Вось толькі спаць. Дзякуй, Андрэй. Што... Чырвоны верас. Хай працягваюць нам пісаць каментары. Пра прыгожае. На чырвоным верасе, да рэчы. А чырвоны верас – гэта беларуская прэмія кінакрытыкаў, беларускі Оскар, так званы. Мы зараз вам, як мы, Настя Печенкова, распавядзе пра ўсё тое, што там адбываецца, а пасля будзем глядзець лучкі. Так, Іран, вайна, палітыка і лучкі з чырвонага, як так, коўдры? Коўдры. Дыванка. Давайце ўжо ваш чырвоны верас. Адкрыем сакрэт, калі вы яшчэ не пабачылі. Наша Ганна таксама была на гэтай імпрэзе. І муж нашай Ганны стаў, як гэта кажуць, лаўрэатам фестывалю, намінантам. То бок, наша галоўная зорка. Мы заўсёды пра сваіх кажам, нашы зоркі самыя лепшыя, вы разумееце. А гэта азначае, што Ганна зрабіла тое, чаго мы чакалі амаль год. Яна прынесла нам лукі з чырвонай, як гэта называецца? Чырвоны дыванок. З чырвонага дыванка. Так, я лічу, што гэта сапраўдная для нас фэшыяністаў з'ява, што мы можам ганарыцца тым, што цяпер і ў нас ёсць наш беларускі чырвоны дыванок, які мы можам абмяркоўваць, насалоджвацца, бо не ўсё ж Оскары ды Грэмі нам з вами разглядаць і абмяркоўваць. Але на гэтых дыванках ёсць нейкі дрес-код. Ці быў ён у нас, ці у нас гэта джинсы і шведр? Не, дрес-код быў, і ён быў пазначан у запрашэннях, і каб было зразумела нашым гледачам, напрыклад, ёсць white-tie дрес-код, гэта самы высокі ўзровень, які мае вельмі много абмежаванняў, якія абавязкова трэба... Гэта як да каралевы, нават да караля. Оскар, таксама такога ўзроўня. І ўсё. І на экзамен па высшай матэматыцы. Так, ёсць black tie, гэта таксама высокі ўзровень, але ў яго ўжо ёсць падвіды, і вось адзін з такіх падвідаў гэтага дрес-коду быў указан у запрашэнні да гэтага мерапрыемства, black tie optional. На мой позірк гэта азначае, што... Optional или option? Option. Опцыянальна. Так, і мне здаецца, што гэта дапускала крэатыўны падыход да вобраза. І мне кажется, што гэта круто, таму што творчыя людзі, творчы падыход для таго, каб самавыразіцца. Так, падрыхтавала спецыяльна для раніцы з Белсатам фотачкі, давайце глядзець і ацэньваць цудоўныя лукі. І па-першае, канешне ж, гэта Ірына Кацяловіч, якая была соарганізатаркай гэтага мерапрыемства, і яна заўсёды выглядае шыкоўна, і гэтым разам таксама была на высоце. Вось, на жаль, што мы не можам сапраўдна, мы проста ўпершыню гэта робім, да? Але пасля мы будзем яшчэ падпісваць, які гэта дызайнер, які там дызайнерскі дом, усялякае такое. Імкнуцца да гэтага. Давайце паглядзім далей, бо былі выдатныя і мужчынскія вобразы, напрыклад, Максім Жбанкоў, кінакрытык, і ён быў членам журы гэтага, і таксама выглядаў вельмі імпазантна, элегантна. Але ён заўсёды, ён такі прыгожы, такі... Канешне, безумоўна. Я была ў захапленні ад вобразаў ведучых намінацый. Гэта была Крысціна Дробыш і Павел Гарадніцкі. Ад іх немагчыма было ўвогуле адвесці вачэй. Яны былі неверагодна прыгожыя. І яшчэ хацела адзначыць амаль каманду прадстаўнікоў фільма «Пераможца» у галоўнай намінацыі, але ён взяў і там шэраг іншых намінацый. Гэта прадстаўнікі каманды фільма «Пад шэрым небам», Мара Тамковіч, Александра Вайцяховіч і іх
аператор, я, на жаль, не ведаю, як яго завуць. Таксама яны скрыліся шчасцем, былі неверагодныя, цудоўныя. Увогуле, хацелася б таксама паглядзець і сказаць, што было вельмі многа прыгожых, таленавітых, стылёвых беларусаў. Гэта былі, там прысутнічалі і музыкі. Известныя беларускія музыкі, напрыклад, Папа Бо, Сергей прысутнічалі. Мастакі, і адна з намінантак таксама была, гэта Анастасія Рыдлеўская, якая, як заўсёды, выглядала у сваім стылі, творчым. Я думаю, што якраз такі яна была у лукі свайго, стварэння. Нашы фотографы выдатныя, таксама лаўрэаты прэміі Канапляў Лейдзік, былі розныя журналісты, блогера. І ведаеце, так, Саша Чарнуха. Што мне было прыемна, нават на мерапрыемстве былі заўважаны прадстаўнікі моднага цэху. Я б так гэта нават не пабоюся гэтага слова. Гэта вы? Да, вось Дзяніс Тарасенка прыйшоў з уласным стылістам. Але не ў блэк-таі, як я бачу. Гэта пракатвае, як стыліст узгадніў, бо вырашыла, добра, што на кожным чырвоным дыванку павінен быць свой бунтар, свой хуліган, інакш будзе сумна. Таму я думаю, што гэта таксама можа быць, але як бы гэта ні выглядала, можа быць, не сорамна, так, не сціпла. Я б хацела распавесці пра свой лук. Так, бо я бачу, што ёсць беларускі нейка... Так, гэта агулам беларускія дызайнеры, агулам была апранута беларускіх дызайнераў, і гэта мае заклік аб тым, што я мару, што аднойчы беларуская мода і беларускае кіно будуць ісці поруч. Вельмі, вельмі спадзяемся. Зараз давайте слухаць прыгожую музыку, яшчэ паглядзім вось гэтыя фотачкі, фотаздымачкі, прыгожы кліп музычны, а пасля к нам прыйдзе Сергей Чалы. Таксама будзем з ім нешта абзіраць, але эканамічнае, не лучкі. Давайте. Щучинщина, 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 Щучинщина. Тут ручаї, як ручники, і танчі дівки у карагоді. З подмазанистая руки, росте ячмень і житородить. Тут лясы, полі гудять, невичерпальное багаття. Настарай, і так не взять, як зоветься гэта щастя, щастя, щастя. Щучинщина, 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 Щучинщина. Не треба мне краев других, тут жизнь найлепшая награда. Нас выбирался клашет злых Хурнович, желудок и ляды, ляды, ляды. Щучинщина, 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 Щучинщина. Все разом. Давайте коротенько, одразу. Сергей Чалы. Сергей Чалы. У нас экономист. Наше ўсё. Я кажу, падтрымайце лайкамі, падтрымайце падабайкамі, падтрымайце каментарамі, бо мы заўсёды яго запрашаем. Першае пытанне. Як тебе вось апошнія сусветные падзеи? Иран, Хаменеи... Предсказуемо, на самом деле, все предсказуемо, очень серьезно. Просто к тому, что это же
Классическая война. Это... Да, конечно. Ну, послушай, когда у тебя половина флота приехала, и там, хотел слово неприлично сказать, ну, крутится, короче, там половина флота. Это примерно как у русских, когда с декабря они там ходили, это вот группировка эта полумиллионная. Да, и наши там все рассказывали, да нет, это он просто пугает. Ну, так не бывает. Ну, то есть, как бы рано или поздно, если у тебя есть молоток, ты во всем будешь видеть гвоздь. Но рано или поздно эта война начнется. Тем более, что, ну, это же, как это, фильм, помните же, «Хвост вертит собака», это же оно, да. У человека там Epstein Files, да. Причем, кстати, вы заметили, что название операции, которые они сейчас проводят, это же именно референс Epstein Files. Epic Fury. Эп-фи. Epstein Files, Epic Fury. И это не совпадение, так? Не думаю, что нет. Думаю, что нет. Что с ценами на нафту будет? Вот не знаю. Я, честно говоря... Русский пролив не зачинили. Нет, смотри. Значит, здесь история какая. Если раньше во всех, вот до Трампа, до второго Трампа, всегда можно было говорить, что только где-то начинаются, особенно в Персидском заливе, какие-то проблемы, значит, обязательно будет расти доллар, и обязательно будет расти цена на нефть. Обычно это происходит против друг друга, потому что, когда растет цена на нефть, ну, обычно наш в долларах выражается, значит, скорее всего, это означает, что доллар падает. В данной ситуации она уже другая совершенно, Америка уже другая. Америка это сейчас ведет себя как экономика ее, как экономика латиноамериканской страны. От долларов избавляются, и теперь это, ну, просто его место пока еще некому занять, но по большому счету мы видим, как он теряет роль вот этой самой валюты, куда бегут первым делом, когда начинаются какие-то геополитические сложности. Так, а что пройдет? Ну, евро? Юань нет. Швейцарский франк, даже японская иена, которая долгое время, на которую никто не обращал внимания. То есть проблема в том, что в таком объеме никто пока не воспроизводит активы безрисковые, так называемые. Но я думаю, что то, что мы сейчас видим, это, ну, запущен период длительный, но период потери Америкой своего геополитического и экономического лидирования в мире. Ладно, Америка, почекайте. Белорусам, вы зараз, коли сказали, что доллар усё, зараз усе белорусы свои достали. Так они так это знают, минус 15% доллар ко всем валютам за прошлый год. Это и так все произошло. Покуль не меняем на это. Ой, не дергайтесь, главное, что... Тогда давайте больше серьезно. Наши питания. Я считаю, что самое главное, что сейчас происходит, это Лукашенко под кроватью. Вот, он же человек трусливый, да, и все, что заставляет его бояться, все для меня, вот, что происходит это в мире, это хорошо. Але ён паспеў вось за гэты час з'ездзіць до Путина. Про гэты визит мы не ведаем ничего. Знаете, что я еще хотел сказать по поводу этой самой истории? Значит, американская пресса писала, что со ссылкой на типа какие-то высокопоставленные источники в окружении там иранских чиновников, что Хаминеи подготовил схему. Помните, когда-то Лукашенко принимал, я его называл декрет о мертвой руке. Что будет в случае, если он пропадет, его посадят на подвал, этот Федута вместе с Зиньковичем там или еще что-то, да, и, соответственно, значит, какая должна быть процедура не наследования, но хотя бы экстренного управления страной. Кто возьмет ладу. Да. И вот теперь, значит, Хаминеи действительно так сделал. Он каждому назначаемому собой члену кабинета и военного руководства, потому что есть, которые назначаются ниже, а это конкретно, который он лично определил по 4 преемника на случай, если их устранят, а себе, как говорят, 3, но типа секретных неназываемых, что их тоже, значит, не устранили. И вот мы сейчас имеем возможность в реальном времени наблюдать, насколько действительно вот такого рода декреты мертвой руки, они работают. И сейчас происходит эксперимент в реальном времени, потому что такие закрытые режимы, мы же точно не знаем, как они устроены. Действительно ли он персоналистский? Или он на самом деле корпоративистский, и там есть какие-то группировки, между которыми нужно интересами балансировать. И вот то, как сейчас будет динамика власти, я думаю, что на самом деле он вряд ли всерьез поменяется, потому что там есть много структур, которые там типа корпус стражи Иранской революции, там вот этот вот совет старейшин, которые определяют потом нового там какого-нибудь очередного Хаминеи и так далее, и так далее. То есть, ну, по крайней мере, мы увидим, как в действительности устроена система власти. Это то, что называется... Ну, проблема же в том, что ни экономика, хотя экономика уже становится, ни политология не являются экспериментальными науками. А сейчас проводится эксперимент, который позволяет очень много понять. Власне, вот все зараз. Да. Але ж
спецыялісты прагназуюць нафту ўсё ж такі 130 Не, нават больш долларов за баррель. Не. Во-первых, я не верю в то, что эта война будет длинная. Я думаю, что это очередной договорничок в духе «давайте вы ударите по нам, а мы давайте ударим по вам», как это было в прошлый раз. Когда в прошлый раз точно так же они же рассказывали, что, помните, удары были совместные, то же самое ракетное, бомбовое Израиля и Америки по... Тему, на якую яны могуць паразмаўляць. А мы з вами вернемся домой. И для того, каб вярнуцца, я вам нагадаю, Беларусь и Россия — гэта краіны, за якімі мы назіраем, і там заўсёды ідуць войны, гандлёвыя войны. А мы падрыхтавалі вам сюжэт. Вы глядзіце, а мы пакуль тут з хлопцамі паразмаўляем. Гандлёвыя войны. Эканамічныя адносіны Менска і Масквы апошнія 2 дзесяцігоддзі – гэта чарга рэгулярных канфліктаў. У народзе іх называюць гандлёвымі войнамі. Газ, нафта, малако, цукар, калій – практычна кожна ключавая галіна ў розныя гады станавілася прадметам вострых спрэчак. Усё пачалося ў 2004-м, калі «Газпрам» упершыню паказаў зубы, патрабуючы кантролю над беларускай трубой. Гэты канфлікт абвастрыўся ў 2006-2007 годах. Беларусь была вымушаная пагадзіцца на паэтапны продаж Белтрансгаза. До 2011 года вся газотранспортная система нашей краіны перайшла России за 5 миллиардов долларов. Таксама у 2006 годзе адбылася цукровая война. Россия абмежавала доступ беларускага цукру на свой рынок, спасылаючыся на праблему рээкспарту. У выніку былі ўведзеныя колькасныя абмежаванні. У адказ Беларусь увяла квоты на расійскі алкаголь. Але ў выніку была вымушана прыняць жорсткае абмежаванне, пастаўляць не больш за 180 тысяч тонн цукру ў год на расійскі рынок. 2009 год – знакамітая малочная вайна. Рассельгазнагляд забараніў 500 відаў прадукцыі з-за патрабаванняў да сертыфікацыі, але за кулісамі стаяла адмова Менску прызнаваць так званую незалежнасць Абхазіі і Паўднёвай Асетіі. Александр Лукашенко байкатаваў саміт АДКБ, але праз 2 тыдні здаўся і падпісаў пагадненне аб калектыўных сілах аператыўнага рэагавання, што зняло частку напружання. У 2013 градус напружання вырас максімальна. У Менску арыштавалі гендырэктара Уралкалія Уладзіслава Баумгертнера. Пазней яго выдалі Расіі, але стратэгічная мэта Лукашэнкі была дасягнута. Расійскі алігарх Сулейман Керымаў быў вымушаны прадаць сваю долю ў кампаніі, а калійны рынок быў перафарматаваны. У 2017-2019 годах Россия реализовала так званы падатковы манеўр у нафтавай галіне, паступовае зніжэнне экспартных мытаў пры адначасовым павышэнні падатку на здабычу карысных выкапняў. Гэта скараціла доходы Беларусі ад перапрацоўкі расійскай нафты. У 2019 годзе па нафтаправодзе «Дружба» паступіла нафта з павышаным утрыманнем хларыдаў, што прывяло да пашкоджання абсталявання на мазырскім НПЗ і часовай прыпынкі транзіту. Расійскі бок выплаціў кампенсацыю. Агульныя выплаты склалі сотні мільёнаў долараў. У 2020 годзе Беларусь упершыню закупіла альтэрнатыўныя партыі нафты ў Нарвегіі, Азербайджана і ЗША. Пасля 2022 года лагістычная мадэль Беларусі істотна змянілася. Асноўныя экспартныя патокі былі пераарыентаваны на расійскія парты і інфраструктуру. У новых умовах канкурэнцыя перамясцілася ўнутр саюзнага рынку. Расійскія вытворцы, якія маюць доступ да больш танных энергарэсурсаў і маштабнага ўнутранага рынку, актыўна канкуруюць з беларускімі кампаніямі. Урэшце, за 20 гадоў Беларусь захавала адносна льготную умову паставак расійскіх энергарэсурсаў, страціла кантроль над газатранспартнай сістэмай, істотна павялічыла залежнасць экспарту і лагістыкі ад Расіі, звузіла геаграфічную дыверсіфікацыю знешняга гандлю. Ну, гэта насамрэч былі гандлёвыя войны, ці вось, як ты кажаш, удар по мне, а я удару по цябе, і вось потым разом мы... В этом сюжете не сказано главного, из-за чего, собственно, началось. Когда был еще с Ельциным подписывался договор о создании там, союзного государства, потом, наконец, союзное государство, там подразумевалось, что к 2005 году должен был быть уже существовать единый рубль, единая валюта. Этот проект довольно быстро стало понятно, что, значит, Беларусь его активно торпедирует. И в отместку на это, собственно, тогда они сказали, что, ах, раз так, значит, то тогда вот это вот $40 за
1000 кубометров газа, значит, на этом все заканчивается. Это как раз 2006 год. 2006 год я все время его называю, как, знаете, как кто помнит еще советские учебники, все время экономику сравнивали Советского Союза с 2013 годом. 13 год. Так вот, 6-й примерно выполняет эту же функцию. Это последний бескризисный год в Беларуси. Внешнеторговое сальдо в первое полугодие 2006 года нулевое, по итогам года минус 2 миллиарда долларов. И тогда начинается первая газовая война, тогда повышаются последовательно цены на газ, тогда действительно мы попадаем в эту долговую ловушку, потому что тогда 2 большущих транша на 2 миллиарда, потом должно было быть снова еще 2, но дали только 3 как раз перед кризисом 2009 года. То есть это все тянется оттуда. Они говорят так, ну, типа, смотрите, раз у нас нет полного союза, то тогда у нас нет и внутренних цен. Потом случилась еще одна история, когда уже готовы были договориться о компенсации потерь от того самого налогового маневра, про который там говорилось. То есть там же, в чем смысл налогового маневра? С точки зрения России это на самом деле нормальная история. Суть ее заключается в том, что, вообще-то говоря, экспортных пошлин, ну, как бы почти нигде в мире нет. Экспортные пошлины — это же какой механизм? Суть его механизм заключается в том, что вы делаете нефть внутри страны искусственно дешевле на величину этих пошлин. То есть продаешь-то ты все равно по мировым ценам, ты на них не влияешь. Но если доход ты получаешь на размер этих пошлин меньше, тогда внутри ты продаешь примерно вот по этой величине. Это был механизм искусственного субсидирования внутренней переработки. Значит, и они говорят так, а теперь мы будем делать по-другому. Мы будем эти пошлины убирать и постепенно повышать налог на добычу полезных ископаемых. То бишь переработка становится менее эффективной, экспорт становится более выгодным. А Беларусь, поскольку она переработчик, она страдает. Они говорят, ой, вы знаете, значит, да, и там проблема возникла в том, что далеко не все за то время, пока этот подготовительный период был, нефтеперерабатывающие заводы в России, особенно Лукойл, не успели свою эффективность повысить настолько, чтобы стать рентабельным при новой внутренней цене из-за повышенного НДПИ. И тогда им придумали типа компенсацию с бюджета, отрицательный акциз. И наши говорят, и нам тогда. И там был момент, когда в действительности, это был декабрь, дай бог памяти, не помню, кажется, 19 или 18 года, когда в Питере был, значит, совет глав государств СНГ, и договор о том, что они нам будут эту компенсацию, значит, обеспечивать точно так же, как своим НПЗ, был уже готов. Все, они уже сами это признавали. Что делает Лукашенко? Лукашенко приходит и говорит, Александр Григорьевич, что за фигня такая? Почему вы с нами ведете себя хуже, чем с Германией? Помнишь, такое было? Как мы же воевали с этими фашистами, а у нас теперь условия хуже, чем с немцами. Ну, типа, у них цена выше. Путин так слегка от этого прифигел, говорит, слушайте, Александр Григорьевич, а можно мы вот сейчас не под камеры это все, да? Ну вот мы сейчас уйдем, типа, в узком составе. Он говорит, нет, хочу, блин, там. То есть, еще раз, чувак в момент, когда уже все было решено, он решил сделать вид, что это он сделал, а не договоренность с Донью. Путин говорит, ах, раз так, значит, хотите, чтобы было как, значит, как в России, значит, должно быть, тогда соглашайтесь, чтобы было как в России. Тогда появляются, после этого, ровно после этого саммита, появляется идея этих 28-9 даже этих союзных программ, и тогда идет эта вот углубленная интеграция, и все вот это вот, идите к нам. Ідеї, як ось закрити межу, наприклад, ну, увести межу, ось Росія, зараз Казахстан, Білорусь, это вообще потрясающе. На самом деле, мытный контроль. Да, на самом деле это потрясающая история. Почему? Между уже нема мытный контроль. Потому что и тактика России была какая все время? Это вот перед носом висит морковка. Да? То есть, значит, наши говорят, смотрите, мы бы хотели... Все, что нам всегда было нужно, это внутренние цены на энергоносители. Россия никогда, понятно, на это дело идти не хотела, потому что она считала это своим конкурентным преимуществом, почему она должна с этим делиться другими странами. А наши говорили, ну, там, типа, за любовь, там, не за замуж, а чисто так. В общем, ну, что-то такое. И в итоге... Значит, они говорят, а давайте вот мы сделаем таможенный союз. И тогда, типа, будет. Ну, сделали. Нет, сразу не получится. Сначала сделаем еще единое экономическое пространство, уже про него мало кто помнит. Потом такие, ой, и тоже что-то не получается. А давайте еще и экономический союз, это, значит, евразийский, да, там. И все как-то не получается. И вот в итоге уже, когда все должно быть, на самом деле, они уже год как у нас, единые энергетические рынки должны были существовать. Еще даже отложенные трижды. И теперь они говорят, при том, что таможенный ведь союз, вот это не вполне, на самом деле, экономический союз. То есть он гармонизирует только импорт
но никак не регулирует экспорт стран. Потому что все, для чего он был придуман, это механизм распределения импортных пошлин. Помните, все время эти драки были, кому какая доля достается. И анекдот заключается в том, что вы так долго нам дурили голову, вы так долго нам что-то обещали, вы придумали систему, которая, казалось бы, гармонизирует импорт. И теперь что вы делаете? Ровно свой импорт внутри этого союза, который должен был быть, прекратиться, весь этот бред еще в 2008 году, снова он рождается, вы такие, а мы теперь будем смотреть, значит, за вашими... Слухаў бы і слухаў Чалава, так? Шановні господарство, калі хотите слухаць і слухаць Чалага, программа у Сергея Чалага у середу выходит новая программа. Экономичная программа. Ну, не совсем. Я думаю, что шоу? Я думаю, что я собираюсь там обо всем, как обычно. Ну, слушайте, я уже 15 лет примерно говорю обо всем. Я думаю, и там же тоже будет обо всем. Вот она будет называться «Чалы да Рэчы». Название — это внутренняя шутка. Только смысл этого, глубинный этого названия знают примерно 5 человек, но и не надо. Вот. Ну, а плюс еще и хорошая игра слов и так далее. Вот. Так что это будет... Ну, у меня все они примерно получаются одинаковыми. Это будет комментарий значит, актуальных событий. Слухай, кажуть, что тебе нават у администрации президента глядяць. Это хлусня такая, жартик. Ну, как бы... Кто запустил? Сам запустил? Не, конечно, нет. Это мне рассказывали люди, которые поставляют... Короче, я их называю источники, не заслуживающие никакого доверия. В свое время эту фразу придумал, когда я точно знал, что это инсайт правильный, но когда ты не можешь сказать об этом, то ты используешь такую дурацкую фразу. Ребята, которые поставляют же сейчас основные сливы документов и так далее, то есть источники не есть, они говорят, что он смотрит все очень внимательно и очень злится во время того, когда смотрит. Там даже мне такую интересную, значит, забавную деталь рассказали о том, что у каждого любимых своих, значит, этих самых, у него есть клички. То есть это не только тихушки-лохушки, это там у каждого из таких. И, короче, там, несмотря на то, что 2 двери же, этот тамбур кабинета, и все равно там слышно, как он там орет, ругается, там спорит. Короче, помните этот сюжет вот Слепакова, который с телевизором разговаривал? Вот это примерно Лукашенко, там, значит, ругающийся. Начало, да? Да, и псо беглых, как они это называют. Цікаво, ён як у Ютубе яму выкачваюць гэтыя файлы, вось, например. Конечно, специально ему делают подборку. Да, специально подборку делали. Ну, раньше ему приносили, вообще говоря, распечатку. Стенограмму. Я бачу гэта. Пробачьте лишь. Федута, между прочим, это делал когда-то. Да, специально вырезал из газет и наклеивал. Бок зараз Белсат и Сергей Чалы будут уплывать на администрацию. Сергей Чалы всегда влияет. Это нема никаких пытаний. Одна привитание администрацию передай там, может. Я скажу так, я заметил, ребята, что у вас там новый спичрайтер, буквально недели 2. И как бы, значит, и он мне тоже передал привет, потому что когда, ну, спичрайтер же видит издалека, там же есть такие, как бы, штучки, когда он говорит, ну, типа, это вот нужно было там первому лицу, но мы же между тобой понимаем, что, типа, я тут, ну, как бы сделал, в общем, такие, ну, то есть я понял, все нормально, у вас там все в порядке. Сергей Чалы у нас у студии аналитик, экономист. Глядите по середах пасля вечарового выпуску. Да, сразу после новостей. Новинаў. Адразу пасля новинаў. И кожны жадае, каб Сергей Чалы сказал ему, у вас все там нормально, у вас сябры. А ён скажет, что все нормально. Усё. Нет, у нас так точно, у них нет. Так, яшчэ ёсць парада, гэта таксама тычыцца і наших гэтых, як кажуць, читайте книги. Палітычных элітаў, читайте книги. Книги такія з паперы, книги. А якія кнігі чытаць, падскажа наша Хрысціна Дробыш у сваёй кніжнай рубрыцы. Привет! Хрысціна Дробыш на сувязі. Сабрала для вас на сёння падборку сусветных бестселлераў, якія сталі фільмамі альбо серыяламі і маюцца ў перакладзе на беларускую. «Марсіянін» Энді Уір. Той самы марсіянін з Мэтам Дэйманам, які потым расцягнулі на шматлікія мемы. Астранаўт Марк Уотні, якога пасля страшэннай буры лічаць памерлым, застаецца адзін на Марсе. І хоць умовы даволі камфортныя, ёсць адна вялікая праблема. Пачынаецца кніга шматабяцальна. Са слоў «Здаецца, я ў срацы». Яшчэ адна асаблівасць гэтага выдання па-беларуску, што хіба ўпершыню кніга выйшла адразу ва ўсіх магчымых фарматах – папяровая, электронная і аўдыа. А здарылася гэта дзякуючы вялізнай працы Асацыяцыі беларусаў Амерыкі. «Палёт над гняздом зязюлі».
Кен Кізі. Менавіта паводле гэтай кнігі быў зняты знакаміты фільм з Джекам Нікалзанам. Падзеі адбываюцца ў псіхіятрычнай клініцы. Сам раман неаднаразова спрабавалі забараніць у ЗША. Тым часам «Таймс» дадаў яго ў спіс 100 найлепшых кніг. Паводле гэтай кнігі знялі таксама індыйскі фільм з песнямі і танцамі. Лі Чайлд. «Цёмная справа». Гэта адна з частак вялікай гісторыі пра Рычара. Двойчы Рычара ўвасобіў на экране Том Круз. Таксама існуе цэлы серыял, а сам аўтар у 2020 годзе сказаў, што больш пісаць не будзе і перадаў права працягу свайму брату. «Цёмная справа» гэта не першы раман з цыклу, але храналагічна гэта прыквел самай першай кнігі. У 2011 годзе гэтая частка атрымала намінацыю на прэмію за найгоршае апісанне сцэны сексу. Праверым. Стывен Кінг. «Ззянне». Гатэль «Аверлук», надыход зімы. Джек разам з жонкай і сынам перабіраецца ў стары гатэль, каб працаваць зімовым наглядчыкам. Захапляльнае чытво з дрыжыкамі па скуры. Экранізаваны раман быў легендарным Стэнлі Кубрыкам. Вядома, гэта не ўвесь спіс, то дакідвайце, калі ласка, ў каментары, што забыла. І пабачымся неўзабаве. І зноў з намі Андрэй Сульжыц. Другая зорка Ютуба, першая Сергей Чалы. Куды пайсці, так? Не, иди куда хочешь, а я распавяду про комментарий. Давай. Так, ну, навздагон Сергея, пакуль ён далёка не сышоў. Не зразумелі наши гледачы, так што па даляру, што планаваць, прадаваць ці набываць? Калі у вас $100. Так. Не рухайтесь. Карацей, усё добра, усё будзе добра, як казаў Чалы. Так. Все будзе добра. Гледзячы, што вы мяняеце на што? Калі у вас беларускія рублі, то, напэўна, лепей все-таки купіць долар. Гэта не інвестыцыйная парада, бо гэта ўсё. Вось па серадах, калі ласка, глядзіце, там вам распавядуць, што купляеш, што прадаваць. Пасля навін, адразу пасля навін Чалы ўсё распавядзе. Ці не? Так, ну, што рабіць, уласна кажучы, у весну? Яшчэ таксама пытанне. Вы ўжо забыліся. Долары доларамі, да. А вясна пара саджаць, як кажуць, там, да, на агародах. Вось і пішуць, ці мае хто нейкія соткі свае вольныя, што садзіце. Ужо рыхтуйцеся сажаць расліны. І пішуць людзі, што рыхтуюцца. Ці рыхтуйцеся вышасці падсадзіць, не? На падваконне цыбульку, каб зялёная была свая свежая. Хорошо же сваё мець. Жонку на коня. Я яшчэ ўсё там, калі у вас ёсць сотка долараў, я і ўсё яшчэ ў той. Сотка зямлі. Так. У вас усё добра. А давай на кожны каментар казаць, у вас усё добра. Да, вот, напрыклад, пішуць пра планы свае на весну. Здаць іспыт на літоўскай мове, выжыць. Здаць іспыт па літоўскай мове, кропка, выжыць. Я так разумею, у нас глядзяць зараз у Літве. Конечно. Так, таксама. Да, вітаем. Прывітанечка, прывітанечка. І ў Канадзе, і давай далей, я цягну нібыта. Калі там у іх весна-то ў Вільні, то пазней-то значна. Яны ўжо ў чаканні, напэўна. Дзякуй вам, што глядзіце. Стаўце падабайкі, калі для вас гэта бяспечна. Пішуць на мэх, цяпер яшчэ вясновае абвастрэнне ў прыдачу пачнецца. Наогул зажывём весела. Ўжо пачалося. Што гэта такое? А абвастрэнне, калі ўсе немного такія? У весну нейкія больш жвавенькія становяцца. Ну, добра. Такі. Калі у вас няма дачы, сада, агароду, не хвалюйцеся, вы можаце пакапацца ў сябе. Добра. Цікава, да. Ужо пачалася высадка перчыкаў у Хрушча, дарэчы, вось. Значыць, лістапад... Хрушча? Хрущ, каментатар Хрущ. У Хрушча. І ён, да, высадзіў перчыкі. Значит, лістапад, который фестываль, нервова паліць, калі бачыць сапраўдны чырвоны дыванок. Мелася на ўвазе, На лістападзе быў чырвоны дыванок, калі вам цікава. Але гэта было ў добрыя гады, калі там вели добрыя вядоўцы. Не буду казаць, хто там быў дыванок. Ну добра, і напрыканцы добрай раніцы, пішуць там, гэтай вясной хочу навучыцца рабіць карціны з шпаклёўкі. Вот на такой высокай ноце мы спынім. Ну чаму? Спынім і паглядзім, што для малых беларусаў арганізаваў музыка Лявон Вольскі. Вось, што цікава, давайте паглядзім зараз. Мы глядзелі, якія падзеі адбываюцца ў Варшаве для дзяцей, і паглядзелі, што ёсць асобныя прэзентацыі, але вось такога фестываля, які бы аб'ядноўваў ілюстратараў, мастакоў, выдавецтвы, мы неяк не заўважылі, таму падумалі, што правядзем яго самі, і з пляцоўкай беларускі моладзевы хаб, дзе ў Лявона майстэрня, мы дамовіліся, што яны як партнеры нам прадоставяць пляцоўку, і мы зможам тут правесці такі першы дзіцячы фестываль «Наш кірмаш».
бо гэта собачка баджага, свае эмоцыі, можа рабіць корм для іншых істот. А гэтая птушка самая вялікая, і яна есть дрэнныя ўспаміны. І кожны ўспамін гэта новы колер у яе вось тут, на крылах. Ну, слухай, ну ты можешь быть письменником. Ну, вся справа в том, что на детячем кирмаше я здесь провожу мастер-класс по иллюстрации. Их фантазия просто безмежная. Яны придумляли своих героев и придумляли не только, як яны выглядаюць, але што яны робяць, якая у іх суперсіла. І кожная іх ілюстрацыя гэта сапраўдная такая асабістая гісторыя, і некаторыя з іх просто такога навыдумлялі, што я па-сапраўднаму як пісьменнік просто пазайздросціла мастак. Галоўны герой гэтай кніжкі дрон, таму яна так і называецца, бо гэта самая галоўная загадка. Хто такі гэты дрон, які будзе дапамагаць галоўнай гераіне Паліне, дзяўчынкі, якая жыве там у маленькім гарадку, рэферэнс Браслоу. Вось. І яна будзе разгадваць, што ж гэта за дрон. Гэта ніякім чынам не адносіцца да вайны, да ваенных дронаў, бо я пачынала пісаць гэта яшчэ до пачатку вайны, і ніякіх асацыяцый у меня не было. І зараз не было, пакуль я не пачула, што так, уже многія ўспрымаюць дронаў як забойцаў, як кепскіх герояў, але ў мяне гэта зусім іншая гісторыя. Но там галоўная інтрыга будзе ўсё ж такі ў тым, хто гэты дрон, бо ён некуды ноччу улятае. Ён стаў вельмі добрым сябрам для галоўнай гераіні, але ноччу ён знікае. І вось аднойчы яна за ім праследзіла і даведалася такое, во што немагчыма паверыць. Ну, это вы ўжо самі потом прачытаеце. На мою думку, по моих назіраннях, беларуская дзіцячая літаратура перажывае такі сапраўдны і попыт, і ўздым, таму што выпускаецца шмат кнігаў, ёсць шмат вельмі таленавітых аўтараў. Іншае пытанне, вось як гэты попыт у Беларусі і як можна перадаваць кнігі туды, каб дзеці ў Беларусі таксама былі далучаныя да беларускай літаратуры, яе чыталі. А тое, што датычыць вось дзетак у Варшаве ці ў Вільні, то ёсць выдавецтвы, і такія цэнтры вытворчасці тут, яны ствараюць болей дзіцячай літаратуры, і я спадзяюся, што гэтая тэндэнцыя захаваецца. Сёння у нас у студыі ўсё тое, чым вы ганарыцеся. Вы, мы, беларусы і беларускі. І да нас завітаў музыка Пятро Марченко. Ён прынёс нам вясну, музыку, гонар і ўсялякае такое цікавае. А справа ў тым, што неўзабаве у Брусэлі адбудзецца традыцыйная дударская канферэнцыя. Дудары гэта людзі, што граюць вось на такім інструменце. Вось ён, так? І разам з Пятром мы будзем слухаць, размаўляць і ганарыцца беларусамі. Што гэта ў Брусэлі будзе? Так, у Брусэлі будзе, па-першае, трэба сказаць, што 10 сакавіка гэта міжнародны дзень дудаў. Гэта было свята, якое праводзіўся цэлы такі кангрэс, на якім было вызначана, што 10 сакавіка будзем адзначаць дзень дудароў, і кожныя 2 гады праводзіцца такая міжнародная канферэнцыя дударская, на якую з'язджаюцца дудары з усяго свету. Так, з усяго свету прыязджаюць дудары з Китая, з Ірану, з Турцыі. 2 гады таму мы былі на такой канферэнцыі ў Балгарыі, а зараз мы паедзем у Бельгію, і у нас наша дэлегацыя беларуская, мне падаецца, яна будзе там самай вялікай, мы гэтым страшна ганарымся. Нас паедзе, напэўна, чалавек 7. Можна было падумаць, адкуль 7 дудароў у Беларусі, так? Але гэта насамрэч толькі дудары з Польшы, прычым частка з іх пачала граць ужо пасля эміграцыі. Гэта такая, беларусы прыязджаюць у эміграцыю, згадваюць, што мы ж беларусы. А што можа рабіць мяне больш беларусам? І гэта, канечне, народныя песні, спевы, інструменты, і дуда адзін з такіх. Пачакай, дуда гэта менавіта вось такі інструмент, так? Так, менавіта дакладна такі. То, што мы называем валынкай яшчэ. Ну так, гэта прыкладна. Так, валынка такое просто рускае слово, больш агульнае, а дуда гэта назва канкрэтнага беларускага менавіта віда валынкі, якая, робіцца бэкпайп. Так, яна характэрная тым, беларускія дуды характэрныя тым, што рог робіцца з дрэва. Гэта такая адна з найважнейшых, напэўна, частак. І арнаментыка, гэта дуда зроблена з узору
дуды, якая знаходзіцца ў Лепельскім краязнаўчым музеі на вёскі Верабкі, там з 19 стагоддзя, карацей, гэты узор. А нічого ж не змянілася у дудзе, вось з гадамі нічога? Ну, яно не магло змяніцца. Як было, такое, так і засталося. Таму што шмат дудароў, большасць дудароў, насамрэч, загінула ў Другой сусветнай вайне, і літаральна ў 50-х годах ужо не было ніводнага жывога беларускага дудара. Ніводнага. Традыцыя была страчаная. Але ў 70-х, 80-х годах сіламі такіх людзей, як Владзімір Пузыня, Зміцер Сасноўскі, Алесь Лось, Тодар Кашкурэвіч, вось, гэта традыцыя была адноўлена, і цяпер мы ўсімі сіламі намагаемся папулярызаваць дуду, граць на ёй паўсюль, дзе толькі можна, вось, на раніцу з Белсатам. Все до нас приходзьце. Як гучыць? Ну, давай. Ну, давайте, заграю вам. Дуду трэба надзімаць доўга. Ага. Слушай, ну чаму, калі мы чуем вось гэтыя гукі, бачым непасрэдна сам інструмент, мы ўсё ж, па-першае, згадваем Шатландыю. Гэта піар такі быў? Абсалютна. Дзе яна з'явілася? Это менавіта піар, таму што ў шатландцах гэта так адбылося, яны ўвялі дуду ў войска і пачалі гэта прапагандаваць, пачалі рабіць аркестры, і такім чынам іх проста стала шмат. Проста было шмат, і яны былі гучнымі. Всё, і гэта, канешне, чапляла адразу. Прычым гэта, па-мойму, агулам гэта можа апошнія 100 год. Такі прикол. Раней не было? Раней, да, у іх было дуды, тое самае, што і у нас. Такая рэгіянальная вясковая нейкая традыцыя. Вось, а дуды самі пайшлі, як мяркуецца, яны прыйшлі хутчэй за ўсё з усхода, інструмент 100% запазычаны, і запазычаны кожным народам, не кожным, но большасцю еўрапейскіх народаў, ён запазычаны як бы асобна, і таму кожны еўрапейскі народ мае нейкі свой від дуда. У кагосьці тут, напрыклад, один канал, трубка з адной, а ёсць трубкі з 2, з 3 каналамі. У кагосьці вось нас один такі бурдон, а у кагосьці 2, 3, як у шатландцаў, напрыклад, 3. Да, і ёсць беларуская дуда нават з 3 бурдонамі. У кагосьці рогі закручастыя, у кагосьці прамыя. То бок кожны як бы робіць. І гэта было заснавана, як правіла, на песеннай традыцыі. То бок вось дуда беларуская, яна выдатна падыходзіць для того, каб граць беларускія песні. Але яна вельмі слаба падыходзіць, каб граць, напрыклад, ірландскія джигі. Ірландцаў, наадварот. Гэта дыяпазон, якія высокія ноты, нізкія ноты можна браць, ці можна граць мінор, мажор, якія ноты. А беларускія мажорныя? Больш нізкі гук. Насамрэч не. Беларуская дуда, ну, гэта дуда, у іх нізкі бурдон, але гэта таксама... Бурдон, гэта вот это... Да, нізкая нота. Гэта вызначае такі аб'ём. Гэта ўвогуле так званая самы першы прыклад поліфоніі. То бок, калі у музыцы, в прынцыпе, сусветнай з'явілася магчымасць граць адначасова некалькі мелодый. І таму гэта такая найпрасцейшая, то бок, адна нота і мелодыя паверх яе, такая найпрасцейшая поліфонія. А што дудары будуць рабіць? Я разумею, што ты ўжо хочаш рукі. А што дудары будуць рабіць на канферэнцыях? Так, глядзіце, палітыкі, когда ездзяць на канферэнцыі, яны там палітычныя пытанні абмяркоўваюць, там медыйшчыкі, а дудары прыязджаюць. Мы будзем 3 дні размаўляць пра дуды. А дудзе, я выбачаюся, да гэта... Джэм будзе. Абавязкова, канешне. Абавязкова ёсць сустрэча недзе ў бары, дзе ўжо такая адкрытая атмасфера, і кожны дудар, як правіла, штосьці выходзіць, грае сваё, з сваёй краіны. Неважна, добра ці кепска, але каб паказаць свае дуды, каб падзяліцца гэтым экспірыенсам. І гэта заўжды вельмі натхняльна. Майстры будуць, якія робяць... І майстры таксама. Так, там будзе вельмі шмат лекцый на розныя тэмы, і розныя дудары свету будуць расказваць лекцыі на розныя тэмы. Гэты раз мы мінулы раз былі ў Балгарыі, а ў Балгарыі дударская традыцыя суперкласна развіта. Там проста фантастычныя дудары, і таму на іх нават проста паглядзець, гэта зарадзіцца такім натхненнем, што мы павінны зрабіць беларускае дударства, ну, як мінімум не горш. Мяне заўсёды ўражваў вось гэты інструмент. Як ён называецца, Дзяніс? Ён называецца ліра. Ліра? Так, ну гэта колавая ліра, калі быць больш дакладна. Вось гэта адкуль пайшло такое? Ну, сам інструмент вельмі стары, і ён пачалі, ну,
згадкі пра іх пачалі з'яўляцца не ў 13 стагоддзі, але зноў-такі не на тэрыторыях Беларусі. На Беларусі прыйшло трошку пазней. Увогуле славянскі інструмент. Не, гэта наогул хутчэй агульнаеўрапейскі інструмент. Вось. Ну, вядома, што ён пайшоў, прычым, па-моему, продкам яго быў арганіструм. Гэта такая выглядае гэтак жа, толькі большыя разы ў 3. І там нават трэба было 2 чалавекі. То адзін націскаў клавішы, другі круціў ручку. Вось. Гэта было для такого падклада, нейкі такі плейбэк, так скажем, для спеваў у церквах, напрыклад, каб ствараць такое, ну, монументальнае такое. Стварайце монументальнае. Да, просто про гэту ліру хацелася б сказаць, яна, насамрэч, яна... Кракадзіл. Не беларуская. Вось гэтая барэльеф, ён быў, гэта з кнігі Францыска Скарына, з Бібліі. То бок гэта малюнкі з гэтай кнігі, з Францыска Скарыны, якія беларускі майстар Сергей Чубрык перанёс у дрэва. Вось, эта ліра рабілась вельмі доўга, недзе 2 гады. Вельмі... Калі Господь прызваў жывёл, ці нешта такое, мне падаецца. Можа, гэта падобна на Ноя. Это ранішняя планёрка. Планёрка, да. Як гучыць? Так. Ага. Тут есть вельмі шмат струн, яна складана зроблена, так скажем. Это такая ламбарджині ў свеце музычных інструментаў. Як вы могли заўважыць, я не колава-лірыст. Ага. Слухай, цікавае відэа. Мне падказваюць зараз, што ў нас ёсць цікавае відэа. Што? Цікавае відэа. Пра каверы вядомых хітоў. Стаў рабіць наш госць пасля таго эфіру? Не зусім разумею. Не спампавалі, я сёння спампавалі. Не спампавалі, будзе. Але мы пакажам гэта ў нашых сацыяльных сетках. Ёсць, давайте, паказваем. Мне падаецца, спадар Серж Танкян, да, как его? Так, Серж Танкян. Перадае вам моя павага. Ён зрабіў рэпост, так. Вось, я заўсёды хацела, як гэта адно, як гэта кажуць, калі ціснуць руку адзін аднаму да Сержа, гэта саліст групы System of Down, калі вы ведаеце. Што Давайте зробім свой System of a Down. Гэта не Depeche Mode, на жаль. Але мы паспрабуем. Так, я хотела, конечно, на ліры, но мне падаецца, мне не хватит таленту. А можна мне вось... Як вы бачыце, інструмента нават для мяне не дуже проста. Таму я рэкамендую, вось, напэўна, спадар Дудзінскі возьме ліру. Вы яго пераацэньваеце. Але тут все просто. Трэба будзе заціснуць вось гэтую клавішу. Я не бачу. Вось гэтую, вось на харызме. Вось гэтую. Все, больше нічога гэтай рукой. Забываем про гэтую руку, просто трымаем клавішу, крутим ручку. Ага. Не гэту клавішу. Не гэтую. Вось гэту клавішу, ніжэйшую трошку, вось тут. І крутим ручку. Не, зноў не гэту клавішу. Трошку слабей. Асцярожна, Дзяніс, не пакрыўдзі прыгожая. Вось. Так, крутим ручку. О, выдатна. Трошку так ось паклавіце. Все, крутим. Так, вам дадзім... Так, у мяне няма ні такту, ні нічога, ні чалавечага такта, ні пачуцця гумару, нічога. Я гатовы, я падрыхтаваўся. Так, ваша задача будзе круціць ручку і не думаць больш ні пра што, сканцэнтравацца на гэтай адной задачы. Добра. Так, а рытм у нас будзе вельмі просты, зараз мы згадаем тэмп. Гэта будзе песня вясновая, беларуская песня.
а ў полі пава лётала. Вось, тэмп там будзе прыклады такі. Не падстаўляйце мяне, не кажыце пра тэмп, я не змагу. Я буду ў сваім... Просто разам б'ем у бубен. Выдатна. Так. Вот так, трымаемся. Ой, тэмп падбіўся. Насамрэч, это была не тая клавіша. Гэта не тая у мяне была? Давайте яшчэ раз, але нармалёва. А тады пакуль пытанне... Паспрабуем вось. Мне вельмі падабаецца. Вось гэта клавіша. Калі казаць пра System of a Down, вось яна, толькі калі вы не ведаеце дужа гэту моцна, песню, слабей. Desire, desire, desire. Я проста не ведаю, як яшчэ... Ось зараз. Ах ты мой маленький ведьмарик. Маленький Котенька. Бубачка. А Слухайте, гэта была песня вясновая ці такая гуканне Не, вясны? гэта песня была вясновая, не на гуканне вясны, але сэнс у тым, што песні на гуканне вясны іх вельмі шмат, яны ўсе вельмі розныя, таму што ў кожным рэгіёне ў нас свае песенныя традыцыі. І свае традыцыі гукання вясны. То бок, само гуканне вясны, оно практычна вось з пачатку сакавіка і аж да Вялікадня. Ну, я спадзяюся, што калісьці мы за ўсімі гэтымі гаджетамі будзем не толькі гукаць весну, а радавацца якой добрай навіне, якой-нибудь, якая перамога у чым-нибудь добрым. Увогуле, які змест песен, якія гукаюць вясну? А чым там весна прыйдзі, Так, самы асноўны сэнс гэта менавіта клікаць вясну. То бок, як правіла, у такіх песнях ёсць ау, крыкі, і гэта дзявочыя, як правіла, песні, большая з іх. І традыцыя была такая, што у большасці вёсак выходзілі нейкае высокае месца, каб яго было злёгчваць, выходзілі дзяўчыны і спявалі, то бок, гэта нейкія песні, напрыклад, там ау, вясна, агу, красна. І трэба было вось як мага гучней крыкнуць, як мага гучней паклікаць яе. Вось. Я зразумела. У нас таксама ёсць у беларускіх дзяўчынаў, якія працуюць на тэлебачанні, такая традыцыя. Мы таксама, вось спачатку ты адкрыў мае ўсё, што мог. Мы спачатку рыхтуемся ўсю ноч, робім сваю працу, пішам сцэнары, глядзім, што адбываецца ў свеце. А пасля дзяўчыны адна прыходзіць весці раніцу з Белсатам, іншыя дзяўчыны выдаваць, а яшчэ адна дзяўчына прыходзіць у эфір навінаў Белсата, прыходзіць, каб распавесці нам пра тое, што адбываецца ў свеце. І зараз гэтая дзяўчына Юля Лабанова. Вітаем, шановная каліжанка. Што адбываецца ў свеце, што там з усімі гэтымі падзеямі, за якімі хто не спаў, той назіраў. А мы вось там бліжні, як гэта называецца? Бліжні свет, называем яго так. Вітаю калегі, вітаю гледачы. Ну што ж, пакуль свет піў першую каву, то геапалітыка выпіла першае эспрэса. І Іран ужо пацвердзіў смерць аяталы Алі Хаменеі, што гэта значыць і якія наступствы, глядзіце ў кароткім выданні навінаў нядзелі 1 сакавіка. Вельмі хутка. Вітаю спадарства. Галоўныя навіны пятніцы нядзелі 1 сакавіка. Верховны лідар Ірану Алі Хаменеі мёртвы.